Коктейль АКМ. Александр Кулінковіч мадэрнізаваны. Любімы Сашын напой. Можете паспрабаваць зрабіць яго дома самі. Рэцэпт вельмі просты. Гарэлка, халодная гарбата і лёд. Апісаць смак цяжка. Я спрабаваў яго адзін раз у жыцці. 20 гадоў таму у Сашы дома. Ён мне адразу сказаў, што мне гэты коктейль не спадабаецца. І ён меў рацыю. На смак гэта рэдкасная дрэнь. Нічога не змянілася. Гэта новы выпуск праекта «Гэта я», і сёння ўпершыню ён будзе пра чалавека, у якога ўжо не атрымаецца ўзяць жывое інтэрв'ю. Мы пагаворым пра нефабрычнае жыццё Сашы Кулінковіча. Гэты выпуск не толькі пра музыку, ён пра здароўе. Абавязкова сачыце за сваім здароўем і здароўем вашых блізкіх. Гэта дапаможа захаваць не адно жыццё. Цісні падабайку, падпісывайся на канал, і мы пачынаем. Не, фармальна у Сашы інтэрв'ю я браў, але нічога суперкаштоўнага там няма. Аднойчы я апынуўся яго дома з камерай у заплечніку. Я проста дастаў яе і пачаў здымаць. Гэта касета ляжала нелічбаванай у мяне ў шуфлядцы амаль 20 гадоў. Зараз я пакажу вам гэтыя кадры. Hello. Вот так проводят свой досуг музыканты группы Нейродюбель. Прямо досуг. Да. Вот там на четвереньках стоит легендарный барабанщик Андрей Степанюк. Если он повернется, мы даже сможем увидеть его лицо. На гэтым відэа мне 19, Сашу 33. Калі параўноўваць з маім цяперашнім узростам, ён быў зусім малы. Але ўжо ў свае 33 ён дасягнуў піку славы, распусціў залаты склад Нейродюбеля, сабраў новы і ўжо другі год знаходзіўся ў чорных спісах. Звярнулі ўвагу на канапу? Гэта любімая Сашына канапа. Ён любіў сядзець на ёй і піць сваю любімую гарбату з гарэлкай. Менавіта так праходзіла большая частка яго жыцця. І гэта не метафора. Саша гэтага нават не хаваў. Можна зайсці на сайт Нейродюбеля, адчыніць Сашыну анкету і прачытаць: «Любимое место в городе – моя квартира. Любимое место в моей квартире – возле телевизора». Саша был домоседом, всегда не по тусовкам. Говорил: «Я же крыса, мне нравится в моей норе». Его большой мечтой был личный кабинет, где он мог бы зашиться и писать песни, статьи, монтировать видео. Елена Кулінковіч, жонка. Я часто бывал у него дома. Он сильно любил свою норку и редко выбирался в город. Он всегда был домоседом. Владислав Максимов, сябр. Любоў да кватэры была не просто так. У Сашы быў моцны дыскамфорт ад адкрытай прасторы. Яму там было проста няўтульна. А вось кватэра была яго месцам сілы. Там можна было паліць, піць гарбату з гарэлкай, слухаць музыку, записывать уласныя песні. Саша был довольно домашний человек, очень, прямо скажем, не тусовочный. И все так называемые его тусовки, пьянки, они, конечно, происходили у него дома. Причем, мне кажется, что очень мало людей имело туда доступ. Наверное, я был один из там не очень многих, который мог приходить к нему без звонка, да, ну, мы помним, что это время было такое, что это было время домашних телефонов, вот, то есть какая-то там вежливость диктовала, что нужно позвонить, вот, но, в общем, как правило, можно было просто к нему приехать, он открывал дверь, как правило, там, да, усталый, и процесс, то есть это были еще, мало кто помнит, это были очень голодные годы, и, собственно говоря, там из угощений были чай и так не очень хорошие сигареты, типа Астры. Или там даже Беломор какое-то одно время мы курили. Вот. Но у сестры Сашиной Римы были крайне модные сигареты Мор. Вот. Они такие выдавались в комплекте с ликером Амаретто и песней Шаде, там, Smooth Operator, да. Вот. Это был такой, наверное, такой шик на начало 90-х. В общем, без всякого Шаде, без всякого Моретто, просто мы пиздили сигареты и курили, когда заканчивалась Астра. Якім чалавекам быў Александр Кулінковіч пры жыцці? Зараз пра гэта і пагаворым. Але пачнем, напэўна, са смерці.
Адзін з блізкіх сяброў Сашы калісьці мне сказаў: «Ты заўважыў, што большасць песень Нера Дзюбеля пра смерць?» Да гэтай фразы я гэтага нават не заўважаў. А потым я падумаў, і так, сапраўды. Паглядзіце на гэта фота. Канец 91-го, можа пачатак 92-го. На ім першы склад Нера Дзюбеля: Кулінковіч, Наумаў, Чыж і Сашына дзяўчына Ірына Зеленкова. Што аб'ядноўвае ўсіх людзей на гэтым фота? Ніхто з іх не дажыў да 50. Яны пайшлі адзін за адным. Першым Саша, праз 2 гады Юра, праз 3 месяцы пасля Юры Ірына і яшчэ праз 2 месяцы Дмітрый Чыж, першы басіст Нера Дзюбеля. Такое было пакаленне. Live fast, die young. А пра што Сашы было пісаць, акрамя смерці? Яна была з ім з самага нараджэння. Загінайце пальцы. У 6 месяцаў клінічная смерць. У 10 гадоў ледзьве не памёр, атруціўшыся баршчавіком. У 14 гопнікі збілі амаль да смерці. У 22 цудам выжыў на аперацыйным стале. У 2015 перанёс інсульт проста на сцэне пасля канцэрта. Звычайна, на пачатку маіх інтэрв'ю я пытаюся ў суразмоўцы пра здароўе. Замест Сашы мне б адказалі паталаганатамы шпіталя, у якім ён памёр. Унутраныя органы 46-гадовага Кулінковіча былі як у старога дзеда. Нездаровы лад жыцця прывёў да сумнага і, на жаль, лагічнага фінала. Яшчэ ў 94 годзе хірург, які цудам выратаваў Кулінковіча, раскрыўшы яму чэрапную скрынку, настрога забараніў паліць, піць і займацца рок-музыкай. Что ему отказал Кулинкович? А зачем тогда жить? Он любил говорить: «Я не алкоголик, я запойный пьяница. Я не написал ни одной песни трезвым». Я пыталась с ним бороться, он мне сказал: «Если запретишь мне пить дома, я буду пить в подъезде». Елена Кулинкович. Саша никогда не хлестал водку литрами, зато он пил постоянно в течение дня и по чуть-чуть. У него всегда с собой была его знаменитая фляжечка и 20-граммовый стаканчик. Андрей Степанюк, бубнач гурта. Саша пил, потому что алкоголь расширял сосуды и ему становилось легче. Алкоголь помогал ему от головных болей. Или он хотел в это верить. Макс Ивашин, клавишник гурта. Гарэлка была велізарнай часткай жыцця гурта Нера Дзюбель. Яна праследавала музыкаў паўсюль. І, шчыра кажучы, яны не вельмі гэтаму супраціўляліся. Часта Гарэлка моцна перашкаджала працэсу. Вось гісторыя са здымак кліпа на песню «Тутбай». Клип мы не досняли. В нем были запланированы 3 разных концовки, и мы решили снимать финал в конце. Кулинкович в финале съемочного дня был просто в дрова. В результате концовка осталась одна. Второй раз Алькатрас нам бы никто не дал. Мы с ним поругались насмерть. Я ему высказал, что это было очень непрофессионально с его стороны и что можно было хоть чуть-чуть потерпеть. И тут в дело вмешалась Лена, жена рок-звезды. «Да он рок-звезда, да как ты можешь?» Короче, слово за слово поругался я и с ней. Анатоль Вечер, режиссер. Ці мог Кулінковіч быць жывы сёння? Думаю, так. Калі б не так абыякава ставіўся да свайго здароўя, калі б своечасова выклікаў хуткую, а не цягнуў да апошняга. Але гэта быў бы ўжо не ён. Давайте поглядим кадры с концерта памяти Святланы Сидорович 94 года. Кулінковіч мог лёгка зрабіць гэта канцэртам памяти самога сябе. Ён прыехаў з неймавернымі галаўнымі болямі і кожныя некалькі песень сыходзіў за кулісы, дзе яму калолі анальгін. Вось ён кажа музыкам: «Мне херова» і сыходзіць са сцэны. Одна минута. Вам чем? Даже если вам медведь наступил на ухо, эту песню нужно петь, не имея слуха. Музыкі граюць песню без яго, потым ён вяртаецца на сцэну і канцэрт працягваецца. Што б вы зрабілі ў такой сітуацыі? Выклікалі б хуткую, адмянілі канцэрт, спынілі канцэрт? Кулінковіч такія варыянты, здаецца, увогуле не разглядаў. Дарэчы, пасля гэтага канцэрта з-за ўколаў пайшлі чуткі, што Кулінковіч У тыя часы вельмі папулярны быў джэф, танны сінтэтычны прадстаўнік рэчываў. Ад яго ледзь не памёр Сергей Михалок,
Яго ўжывалі і Юра Навумаў, і Дмітрый Чыж, і тая самая Святлана Сідаровіч, у памяць пра якую быў канцэрт «Why not?». Але афіцыйных пацверджанняў, што Кулінковіч ужываў рэчывы, дагэтуль няма. Праз паўгады Сашы зробяць аперацыю, якая падоўжыць яму жыццё. Рахунак ужо ішоў не на месяцы, а на дні. Саша хацеў зрабіць яе пасля Новага года, маўляў, спачатку адзначыць, а потым ужо пад нож. А ведаеце, чаго Саша баяўся больш за ўсё? Не аперацыі і не яе наступстваў. Больш за ўсё ён баяўся, што прыйдзецца пагаліцца нагала. Можаце сабе ўявіць, для Кулінковіча, якога амаль усе вы ўсё жыццё памятаеце лысым, гэта быў галоўны жах. Маці прымусіла яго зрабіць гэта восенню, і толькі цуд дапамог яму тады выжыць. Запланаваную аперацыю перанеслі на дзень раней, і калі Кулінковіча паклалі на стол, у яго ўжо лопнуў сасуд у галаве. Гэты дзень ён будзе адзначаць як свой другі дзень нараджэння. Помню, как умирали люди в моей палате. Я лежу и дышу, а они уже нет. Лихие 90-е. Трупы не убирали из палат часами. Я помню этого дедушку напротив. Я смотрел на него и думал, что я также буду лежать через несколько часов. Александр Кулинкович. У дедушки напротив никого не было. Он лежал, хрипел, а потом умер. Саша терпел боль до последнего, а потом уже не выдержал. Я начала просить медсестру вколоть ему морфий. Она ответила: «Дашь 5 баксов, вколю». Условия в больнице были адскими, не было препаратов. Одна медсестра на целый этаж лежачих больных. Татьяна Губанова, сябровка Саши. После операции он говорил мне, что ему заново нужно учиться ходить. Не как обычным людям, которые встали и пошли, а каждый раз думать, как поставить ногу, чтобы идти. Возможно, это состояние продлилось у него до конца жизни. Макс Ивашин. Добрый вечер, дорогие друзья. Я Кулинкович Александр, лидер группы «Нейродюбер». Сейчас нахожусь в неврологическом отделении клиники имени Вавилова. 2 недели назад в нейрохирургическом отделении 5-й больницы мне была проделана операция на мозжечке, что некоторым образом и выбьет меня из творческой колеи, ну скажем так, выдыка на пол. Вот. Ці хацеў Саша займацца ў жыцці чымсьці акрамя рок-музыкі? Не вельмі. У школе вучыўся ён дрэнна, па яго ўласных успамінах піл з пацанамі во дварэ Чарніла. Пасля школы трапіў у адно з найгоршых мінскіх ПТУ, да яшчэ і па блаце. У адміністрацыі працавала яго старэйшая сястра Рыма. Вучыўся на караля гавна і пара, на сантэхніка. Пасля выпуску, натуральна, працаваць па спецыяльнасці Кулінковіч не пайшоў. Ён хацеў быць журналістам. Што было далей? Журфак БДУ, і Саша не дачакаўся нават першай сесіі. Яму стала сумна. Ён з'ехаў з вучобы проста падчас пар, папіць піўка. І назад ён ужо не вярнуўся. Да працы стаўленне ў Кулінковіча было прыкладна такое, як і да вучобы. Ён уладкоўваецца дворнікам. Усе справы падняцца о 5-й, прыехаць і падмесці да пачатку працоўнага дня. Усяго пару гадзін. Падмятаць трэба было перад будынкам Савета міністраў. Саша вырашыў прагуляць змену, і менавіта ў гэты дзень на прыступках, па якіх ходзяць міністры, памірае котка. Кулінковіча выганяюць з працы. Саша піша песню со словами «Бродячая кошка знает, что умрет, но никак не понимает, зачем». Мы просто дурачились. Тогда не было ни семей, ни детей, ни забот. С утра встал, и вся твоя работа на день – это сочинить новую песню. Александр Кулінкович. У Сашы было 2 галоўныя хобі, пра якія было вядома не толькі ягоным блізкім, але нават і прыхільнікам гурта. Ён з самага дзяцінства быў заўзятым рыбаком і нават у дарослым узросце не страціў страсці да гэтага занятку. Другім ягоным хобі былі фільмы для дарослых. Саша калекцыянаваў касеты шведскай студыі «Прыват» і любіў дома займацца монтажом відэа. Люблю То есть я считаю, что это задорно, это очень здорово. Я считаю, что это, наверное, одно из лучших, что придумало человечество. Былы басіст гурта «Карэец» узгадваў, што некаторы час гурт нават рэпетаваў пад адалт-фільмы.
Адным з таго, што мела для Кулінковіча ў яго жыцці сапраўдную каштоўнасць і важнасць, быў гурт «Нейрадзюбель». Яго будучыня, яго поспех былі для Кулінковіча прыярытэтам нумар 1. Зараз мы паглядзім адзін з самых непрыемных момантаў у гісторыі гурта. Гэта канцэрт у клубе «4 апельсіна», 2000 год. Юра Навумаў павышае гучнасць сваёй гітары, і яна пачынае граць занадта гучна. Саша зрываецца, злуецца, пасылае паскуду на і выганяе са сцэны проста падчас канцэрта. Дарэчы, пішыце ў каментах, калі хочаце, каб я зрабіў выпуск пра Юру Навумова. Пра паскуду пры жыцці сказалі так мала, а чалавек ён быў вельмі цікавы. Товарищ оператор, пожалуйста, этого ублюдка в мониторах меньше его голоса, и его гитары тоже меньше. Он же заебал! Пошел нахуй, ты не слышишь сюда. Давайте будем все кричать: пошел нахуй, пошел нахуй! Сашина рэзкасць была адной з рыс яго характару. Калі яму нешта не падабалася, ён губляў кантроль. У 94 годзе ён кінуўся з кулакамі на Владзіміра Шахрына з гурта «Чайф» за тое, што ён адмовіўся памяняцца месцамі ў зборным канцэрце. У 99-м Кулінковіч у мікрафон на ўвесь дзяржаўны цырк сказаў: «Гена Шульман, ты м***». Пасля таго, як даведаўся, што чаканага ганарара за прэзентацыю альбома «Варсінкі-катышкі» у гурта не будзе. У 2007 годзе, ужо асабіста мне, Кулінковіч сказаў: «А вам не зрабіць?» Пасля таго, як я сказаў яму, што квіткі на канцэрт «Нейрадзюбеля», які я арганізоўваў, не прадаюцца. Кулінковіч вельмі хацеў стаць папулярным. Не проста ў межах Беларусі, а вядомым як ляпісы ці хаця б як лепрыконцы. У пачатку нулявых ішлі доўгія перамовы з прадусарамі з Расіі. У выніку гурту прапанавалі зусім рабаўніцкі кантракт, а ў тыя часы іншых кантрактаў і не было. Прадусар атрымаў 95%, гурт працуе за сон і ежу. Кулінковічу гэта не спадабалася, і ён паслаў прадюсара на. Я бы никогда не хотел быть профессиональным музыкантом. И уж тем более не с Сашиным здоровьем было туда идти. Гастроли по 20-30 концертов в месяц. Он же был инвалид. Для него 100 грамм водки – это удар. Он иногда мог по халатности забыть поесть на пару дней. Андрей Степанюк. На той момент Кулінковічу яго учынак здаваўся перамогай. Гэта быў 2000 год, дзюбеля на піку папулярнасці ў Беларусі, але ўжо праз 4 гады гурт трапіць у чорны спіс. Кліпы прыбяруць з ратацыі, канцэрты забароняць. Кулінковіч рэзка перагледзіць свае погляды на жыццё і скажа наступнае. Самый безумный и неприятный поступок. Я вежливо послал одного очень известного московского продюсера, который предлагал Нейрадзюбелю свои услуги. Я очень об этом жалею. Я об этом буду жалеть до самой смерти. З Расіі ўсё было не так радасна. У тым жа годзе гурт з'ездзіў на прома-тур у Маскву, дзе ў клубе «Табула раса» на іх выступ прыйшло 5 чалавек. 5. Саша быў проста раздаўлены. Выступление стало ударом по самолюбию Кулінковіча. Приехать в Москву и играть в пустом зале. Мы с мужем набухались и ринулись на танцпол. Но это все выглядело максимально неловко. Саша был просто раздавлен. Они даже с нами никуда не пошли после концерта. Наталья Закревская, сяброўка Юры Навумова. А зараз, для контраста, я покажу вам самый вялікі концерт у гісторыі Нейрадзюбеля. Гэта 2016 год. Фестываль «Литбир». Колькі людзей перад сцэнай, сказаць цяжка. Десяткі тысяч. На сам фестываль тым летом прыехала больш за 100 000 чалавек. Я хочу тебя и здесь. Я охотник, ты зига. Я охотник, ты зига.
Такія вялікія канцэрты давалі Кулінковічу сэнс жыцця. Яны падкормлівалі яго батарэйку. Таму, калі нейрадзюбель запрасілі выступіць на фестывалі «Рок за бабров» у жніўні 18-го, для яго гэта было не проста важна, гэта было суперважна. Важней за здароўе, нават важней за жыццё. На стриминговых сервисах в различных топ-100 не было ни одной песни нейрадзюбеля. На меня обрушился сильный прессинг, дескать, зачем нам нужен на фестивале нейрадзюбель. Пообщавшись с Сашей, я понял, что группа живет на одном энтузиазме. Это чистое хобби. И тогда я обронил такую фразу. Слушайте, может, группы уже даже вообще не будет. Руслан Стариковский, продюсер. Поглядите на это фото. Гэта басовішча 18-го. Саша разам з вакалістам гурта БН Алесем Лютычам, які пасля смерці Кулінковіча раптам стане сесійным вакалістам нейрадзюбеля. Калі я ўбачыў гэта фото тым летам, моя першая думка была, як ён дрэнна выглядае. Я нават захаваў гэта фото сабе на тэлефон, каб камусьці пераслаць, і забыўся. Праз 2 тыдні я прачытаў навіну аб тым, што Кулінковіч памёр. 21 ліпеня ён апошні раз выходзіць на сцэну з гуртом нейрадзюбель. Вось яго апошняя песня. Я помру тут. Спасибо, друзья, группа нейрадзюбель, город Минск, Беларусь. 27 ліпеня у мінскім пабе «Графіці» Кулінковіч выступае з гуртом веласіпедістаў. На той момант ён ужо хворы, захварэў у Польшы і вырашыў перанесці прастуду на нагах. 1 жніўня рэпетыцыя. Апошні раз музыкі нейрадзюбеля бачаць жывога Кулінковіча. 2 жніўня дома яму становіцца блага. Замест таго, каб выклікаць хуткую дапамогу ці паехаць у шпіталь, Кулінковіч увесь дзень робіць сабе уколы. Хварэць нельга. Раніцай 3 жніўня будзе саундчэк фестывалю, і на ім трэба абавязкова быць. На той момант у Кулінковіча ўжо сур'ёзная пнеўманія, і яму трэба быць у шпіталі. Але замест хуткай ён тэлефануе Руслану Старыковскаму, прадусеру «Рок за бабров», каб абмеркаваць канцэрт, які павінен адбыцца паслязаўтра. За весь разговор он даже не кашлянул. Попросил распечатать ему в цвете суперпропуск. У него был какой-то фетиш. На похоронах я подошел и положил в Сашин гроб этот самый VIP-пропуск, который он так хотел. Руслан Стариковский. Уначы Кулінковічу робіцца сапраўды блага. Раніцай 3 жніўня ён піша ў чат гурта. «Мне очень плохо. Словно кол в грудь вбили. Вызвал скорую». У реанимации Кулінковіч страціць прытомнасць і ўжо не вернецца. Ён памрэ роўна праз суткі, за 4 гадзіны до пачатку фестываля «Рок за бабров». Примерно в это время на сцену этого фестиваля «Рок за бобров» должна была выйти группа нейрадзюбель. К сожалению, этого не состоится. Сегодня утром Александр Кулінкович скончался в 3-й клинической больнице Минска. К сожалению, это правда. Поэтому давайте почтим вместе его память минутой молчания и одной песней. Пасля смерці Кулінковіча шмат хто задаваўся пытаннем, а што б Саша рабіў цяпер, калі б быў жывы? З'ехаў бы з Беларусі ці застаўся? Бо менавіта Кулінковіч у свой час сказаў фразу, чтобы быть белорусом, не обязательно здесь родиться. Здесь надо умереть. Вот что про гэта думае першы адміністратар нейрадзюбеля и близкий сябар Саши Алексей Маузон. Он категорически жестко относился ко всем вариантам уехать куда бы то ни было.
это было очень долго. Были какие-то серьезные больные разговоры о вероятности. Это никогда не становилось планами. Обсуждалась вероятность, обсуждались возможности, обсуждались какие-то детали, но это все было скорее... Ну, то есть, повторюсь, это были гипотезы, но ни в коем случае не было планами. Дзякуй за тое, што паглядзелі мой выпуск пра жыццё і смерць Сашы Кулінковіча. Матэрыял для гэтага выпуску я ўзяў з біяграфіі Нерадзюбеля «Агромная тень дождевого червя», якую мы з Алексеем Кавалёвым напісалі роўна 5 гадоў таму назад. Калі ў вашай хатняй бібліятэцы дагэтуль няма гэтай цудоўнай кнігі, спасылка на набыццё ў апісанні да гэтага роліка. На дадзены момант засталіся апошнія 5 асобнікаў. Калі вам падабаецца мой контент, і калі вы хочаце, каб мае ролікі выхадзілі часцей, вы можаце падтрымаць мяне на платформе Buy Me a Coffee. Дзякуй. А скончыць гэты выпуск я хачу цытатай гітарыста Нерадзюбеля Максима Парового. К концу записи «Умных вещей» я осознал для себя, что Кулинкович гений. Не тот разудалый алкаш на сцене, больной, непонятный, каким его видели случайные зрители. В его песнях были мудрость и философия, которые пробивались через мат и небрежность.